Дорогие парафяне, дорогая наша семья, для нас вы семья зараз. І не тільки зараз. Для святара, його верники, його овечки, його паства – это семья. Мы сегодня с вами на апошній вечері переживаем момент обмиття ног. По причині пандемії у нас гэтага абраду не робім, вядома. Але хочам з гэтага пачаць нашае разважанне сённяшняе. Езус паказвае сваёй духовнай сям'і. Вучні – это ягона духовная сям'я. Ён іх настаўнік. Настаўнік – это той, каму яны цалкам давяраюць, для каго аўтарытэт вельмі важны. І ён паказвае ім, будучы настаўнікамі, на дзеле, на чыне, канкрэтным чыне, як трэба любіць. Схіляюцца і мые ногі. Яны перажываюць той момант нават на гэтым абразе. Паглядзіце, як яны, апосталы, разглядаюцца збоку з здзіўленнем. Што ён робіць? Абмывае ногі, што ён робіць? У іх у галовах, у сэрцах шматлікія пытанні. А Сымон Пётр нават супрацівіўся. «Пане, не будзеш мне ногі мыць? То што?» А Езус яму кажа: «Пётр, калі я не памыю табе ногі, то ты не будзеш мець удзелу са мной. Ты ніколі да канца не зразумееш, чым ёсць любоў, калі не навучышся ад мяне рабіць так, як я раблю». І потым напрыканцы сённяшняй Евангеліі Езус это і кажа: «Я, настаўнік, рабіце так, як я вам паказаў. Рабіце так. Обмывайте один одному ноги». Это заповедь любови. Мои дорогие братья и сестры, поглядите, у свете, в котором мы живем, столько эгоизму, столько злости, столько нелюбови среди людей, подозронности некой, недоверу. А Езус праз вякі і сёння, ў 21 стагоддзі, актуальна перажываючы мы апошнюю вечеру у часе літургіі, зноў чуем з вуснаў Езуса: «Рабіце так, як я вам гэта зрабіў. Мыйце ногі, вучыцеся любіць, вучыцеся ад мяне». Чым ёсць любоў? Калі мы з вами перажывалі великапостныя рэкалекцыі, отец езуіта нам у першай канферэнцыі, калі добра памятаю, казаў пра блізкасць Бога. Эмануэль, Бог ёсць з намі. На гэтых усіх абразках, якія буду вам паказваць і буду разважаць з вами, мы бачым блізкасць Бога. Мы не бачым Бога, который дзесьці там у вечнасці па-за межамі нашай рэальнасці знаходзіцца. Бог з намі. Бог зышоў да нас, Бог блізка нас, Бог праяўляе да нас пяшчоту і любоў. Это жест любові. Калі мы потым глядзім на апошнюю вечеру, потым, калі ўжо спажывалі вечеру, адзін з вучняў інтуіцыйна, містычна адчуў гэту пяшчоту вельмі глыбока. Ян. І он прытуліўся да Езуса. Езус схіліўся да ног вучняў. Езус знізіўся, будучы Богам. Прынізіўся да ног чалавека. І Ян адчуў эту любоў Езуса ўжо на апошняй вечеры, і он прытуляецца да Езуса. Ён прытуляецца да сэрца Езуса, да яго лона. Некаторыя біблісты, нават тлумачачы вось гэты образ, гэтую сцэну, кажуць, што дакладна святы Ян прытуліўся не да сэрца, да лона Езуса, да лона, як бы, вось да цэнтра. Сэрца з лоном звязана, это цэнтр сутнасці, душы,
душы чалавечай Езуса. Езус быў чалавекам, Богам і чалавекам. І я эту пяшчоту адчуў. І паглядзіце, дзе ён пачаў яе адчуваць? Ужо на апошняй вечэры. Да Яна, можна сказаць, нібыта дошло. Вось эта правда дошла, которую Езус им казаў: рабіце гэта, так як я вас навучыў. Любіце адзін аднаго. Я даю вам новую запаведь. Любіце адзін аднаго. І Ян спонтанна, будучи, уже не дзіцём, притуляецца да Езуса. Ён адчувае ту пяшчоту, блізкасць Езуса. І он пачынае разважаць эту любоў Езуса ўжо на тайнай вечэры, на апошняй вечэры. І тое, што Бог з намі, тое, што Бог праяўляе да нас пяшчоту, мы павінны гэта разумець, што Гасподзь, Ён паслугоўваецца людзьмі. Бог стварыў нас на свой вобраз. І калі мы жывём у адносінах паміж сабою, у сям'і, з нашымі блізкімі, калі ўмеем праяўляць адзін да аднаго пяшчоту і зразуменне, ось такія жэсты любові, добрага слова, абдымку, то мы пачынаем дзесьці ўнутры у сябе адчуваць эту любоў. Найперш такую чалавечую, а потым мы даходзім да таго, што ёсць вышэйшая любоў, яшчэ больш вышэйшая. Праз гэтыя адносіны мы даходзім да любові Божай. Насколько это важные жесты. Езус праяўляў свою любоў у гэтых жестах. Калі ён аздараўляў хворых, ён притуляў людзей да сябе. Ён праяўляў это ў жестах любові. Неважно, это быў хворы, это быў калека, это быў, можа, пракажоны чалавек. Езус схіляўся. Езус притуляўся. Помнім, нават Езус заплакаў, калі даведаўся, што Лазар памёр. Езус быў поўны пачуццяў, звычайных людскіх пачуццяў. Але гэта ўсё выплывала з сэрца Езуса. Сэрца перапоўненага любоўю надзвычайнай, любоўю сапраўднай, любоўю безмежнай, у которой няма эгоізма, няма подступу, няма нечага свайго. Езус раздаваў любоў. Бог ёсць любоўю. Бог раздае любоў. Езус праяўляў гэту пяшчоту да дзяцей. У Евангелии сказано: «Дазвольце дзецям прыходзіць да мяне, не перашкаджайце ім, прыводзьце дзяцей да мяне». Езус абдымае дзетак, Езус притуляе дзетак. Мае дарагія, мы сёння нават, сёстры, калі прыйшлі нас віншаваць, з нагоды святарскага дня, мы пра гэта разважалі. Мы сёння жывём з вами ў часах, у которых некімі інструкцыямі, правіламі вызначаюць дарослым, нават духоўным асобам, святарам, сёстрам законным, як сябе паводзіць з дзецьмі. Можна притуляць, ці не можна притуляць, а сколько притуляць, а якім чынам, а можна дакрануцца да дзіцяці, ці не можна дакрануцца. Разумееце, якія часы мы жывём? Праблемы педафіліі, праблемы выкарыстоўвання малалетніх у продажы, у праституцыі розных скрыўленых сферах любові, знішчэння даверу сярод дарослых і дзяцей. Вот такія правілы выстрайваюцца, як сёння д'ябал выкарыстоўвае грахі і упадкі людскія супраць любові Божай. І сёння абразоўваецца такі дыстанс паміж людзьмі. Мы баімся адзін аднаго дакрануць. Але часамі, калі нават як і дакранаем, то мы настолькі незрэлыя, настолькі ў нашых сэрцах няма парадку і сапраўднай любові, што сапраўды мы маем некія стэрэатыпы, мы маем боязі ў сабе, маем страх. Чаму так? Паглядзіце, сколькі, я неаднакратна пра гэта казаў, колькі пяшчоты ў нашых сем'ях, мае дарагія бацькі. Яшчэ раз пра гэта кажу сёння, у Вялікі чацвер, у той момант, калі Езус паказвае нам
жест любові, обмиття ног. Да? Як ми проявляємо гэтыя жесты любові? Дзе ў нас эта пяшчота? Як бацькі праяўляць эту пяшчоту? Сколькі пакрыўджаных дзяцей, сколькі з нас тут прысутных пакрыўджаных у дзяцінстве па той прычыне, што нас не любілі, нас не прытулялі, нас не ласкалі нармальна. А не дай Бог, яшчэ ў жыцці здарыліся некія такія дэвіяцыі, да, калі сапраўды насілле альбо выкарыстоўванне малалетніх здарылася. Вось поэтому такія зараз маніпуляцыі ідуць супраць любові. Да чаго мы дойдзем? Калі мы не адкрыем у сабе любоў Езуса, калі мы не адкрыем любоў Езуса, калі мы не пачнём слухаць Езуса, калі мы не прымем Евангелие, калі мы не прымем тое, што Езус тлумачыў вучням па дарозе ў Эмаус, успамінаем гэты момант Евангелия, мы будзем перажываць пасля Пасхі гэты момант Евангелия. Калі Езус, далучыўшыся да вучняў, яны ўсе ў стрэсе, яны ў такім, ведаеце, состоянии расчаравання, таму што яны ў Хрысце ўбачылі вось гэты проблеск любові, і раптоўна яго не стала. А Езус далучаецца да іх і прыпамінае ім, тлумачачы Пісанне, Слова Божие, што Сын Божы, што Месія павінен быў гэта ўсё выцерпець, што ён павінен быць забіты і ўваскрэсне на трэці дзень. Але ён ім сказаў потым пра Еўхарыстыю. Потом ён сеў з імі вячэраць, прыламіў хлеб, і тут адкрыліся ім вочы. Яны прыпомнілі сабе Еўхарыстыю, яны прыпомнілі апошнюю вячэру і, напэўна, прыпомнілі запаведь любові. Напэўна, прыпомнілі момант, калі Езус схіляўся і мыў ногі вучням і казаў: «Даю вам новую запаведь. Жывіце запаведзю любові». Да гэтага мы павінны дарастаць. Мы, хрысціяне, не павінны жыць у стэрэатыпах. Мы не павінны аддаляцца адзін ад другога, а наоборот, збліжаючыся да Господа, прыбліжаючыся да Хрыста, да Яго адкрытага сэрца, так як рабіў это Ян апостол, да? На Еўхарыстыі, слухаючы Яго на Слова, аздараўляючы сваё сэрца, сваю душу, свае раны дзяцінства, крыўды, непрабачэння, усялякага роду зняволенасці псіхалагічныя, эмацыянальныя. Мы павінны да Езуса збліжацца, каб начаць любіць адзін аднаго, каб у чалавеку бачыць чалавека, каб тата пачуў у сэрцы сваё дзіця, не проста ўбачыў яго внешне. Ведаеце, у маёй паслугі мне прыходзіцца з гэтым сустракацца ў канкрэтнай практыцы. Калі людзі баяцца абдымку, калі людзі, напрыклад, вяртаючыся дадому, мужчына, напрыклад, вяртаючыся дадому, ён кажа: «Ойча, а мне цяжка знаходзіцца ў сваім доме, сярод сваіх блізкіх, дзетак. Мне так цяжка, я не ведаю чаму. Это ж маё дзіця, это жонка моя, это маё асяроддзе, чаму мне так цяжка?» Трэба сустрэцца з любоўю Господа. Трэба аздаравіць сваё сэрца. І трэба знайсці прычыны, чаму ў сэрцы отца, таты няма любові да дзяцей, да яго ўласнай крыві, таму што ён быў пакрыўджаны ў дзяцінстве таксама нелюбоўю. Яму не хапала этой любові, яму не хапала пяшчоты, і таму ён халодны. Еўхарыстыя – это той момент, калі Езус дазваляе нам, мои дарагія, это вельмі важны момент, калі Езус дазваляе нам прыйсці да Яго сэрца. И не важно, что у тебя внутри. Важно, каб была прынамсі вера, свядомасць таго, што ты ідзеш, прынимаешь цела Иисуса, не аплатак, не па прывычкі,
Прымаеш цела Езуса, а Езус дазваляе спажываць сваё цела. Езус раздае сваё сэрца кожнай душы, якая збліжаецца да Еўхарыстыі. Вы разумееце, як сатана сёння ізноў адвёў людзей ад любові Божай? Сколькі на Пасху людзей зараз будзе ізноў у храмах? Сколькі людзей прыступіла да святой споведзі? Якая колькасць хрысціян зможа прыняць Еўхарыстыю, прыняць сэрца Езуса? Якая колькасць? Падчас этой пандэміі? Папа Францішак недавно казаў, дзесьці такая думка прайшла ў мас-медыях. Ён кажа, што сатана выкарыстоўвае пандэмію. Мы не можем поддаться манипуляциям злого. Дорогие браты и сестры, дорогие парафиане, вучитесь любови. Разваливайте муры, переступайте свои амбиции, крыўды, яднайтесь, примирайтесь, выражайте свои почуття один одному. Не бойтесь обнимать, муж, не бойся обнимать жонку. Это твой святый обовязок, это твое тело, это часть тебе. Бацькі, вы павінны пастаянна любіць і абдымаць дзяцей, да жэсты звычайнай любові. Ім так гэта патрэбна. Ім так патрэбна гэта. Езус нам паказвае эту пяшчоту, пачынаючы ад Еўхарыстыі, даючы нам сябе зараз у святой камуніі пастаянна. Бог з нами, Бог дае эту любовь нам. Вучимся этой любовью Иисуса. Вучимся обмывать один одному ноги. Шукать шляхов до поjednania и примирения, до пробачения. Коли чуешь некий мур, некую великую перешкоду, то плачь, рыдай на коленях перед Господом, и Он разрушит этот мур. И Он покажет тебе, где находится эта стена. Але доверься Господу и роби так, как Он каже. Робите это так, как я вам показал и сказал. Нам треба просто навчитися, як дитя, робити те, що Єсус нам каже. Нічого надзвичайного нам не треба робити. Оздоровляється, йти до Ісуса і крок за кроком робити те, що Він чому нас мучить. Сапраўды дзякую вам за вашу присутність, за то, що ви єсть. Усіх вас ми обдимаємо пастирським серцем. І дякуємо вам за вашу віру, за ваше свідчення, за те, що ми можемо переживати цю Євхаристію зі своєю сім'єю. Амінь.